Па інфармацыі Белгідрамета, на тэрыторыі Беларусі надвор'е 5 красавіка будуць вызначаць атмасферныя франты і халодная паветраная маса. Вецер умераны, днём парывісты, месцамі моцны парывісты. У Брэсце плюс 7, часам ападкі, дождж, мокры снег. У Гродні плюс 6, часам мокры снег. У Віцебску часам ападкі, дождж, мокры снег, плюс 5. У Магілёве 8, вышэй за 0, кароткачасовы дождж. У Гомелі кароткачасовы дождж, плюс 10. У Мінску 5 з плюсам, часам ападкі, дождж, мокры снег. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў нядзелю плюс 2, невялікі снег, у панядзелак плюс 4. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве плюс 8, Варшаве плюс 7, Вільнюсе плюс 3, Киеве плюс 12. Надвор'е ў заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 24, Вене 19, Берліне плюс 11, Рыме 19 цяпла.